все, кто не умеет работать, в армию и на южную границу, в лес. Вот там наши ребята, силы специальных операций, по моему приказу рассредоточены по украинской границе. Это не значит, что мы на кого-то нападать, а то опять нас лучше. Мы ни на кого не нападаем. Мы обеспечиваем свою безопасность. Нелегко. Комарики, мухи, мошки и прочее. Вот туда их. В армию. Обычными солдатами. Лукашенко падчас селектарнай нарады заявіў, што тых, хто не хоча працаваць на жніве, трэба адпраўляць у войска, а чыноўнікаў на трактары і камбайны. Пры гэтым прагучала яшчэ адна фраза: усе павінны быць мабілізаваныя. Гэта сведчыць пра новы этап узмацнення гэтага кантролю над грамадствам. Цяпер ад намі чарговая дэманстрацыя жорсткасці, якая павінна падтрымліваць вось гэтую атмасферу страху. І наколькі рэалістычныя сённяшнія пагрозы Лукашэнкі, у тым ліку, акажуцца на практыцы. Даведаемся ад нашага спікера Александра Класкоўскага з выдання «Позірк». Вечар добры вам, спадар Александр. Што вам штосьці кінулася ў вочы, ці нічога адметнага, усё тое ж, што і было апошнія колькі 32 гады? Нічога адметнага. Гэта набор банальнасцяў, парады. Калі людзі, якія ў вёсцы шмат гадоў працуюць, і іх начальнікі не ведаюць, як правільна сеяць, жаць і гэтак далей, дык гэта курам на смех. Ён застаўся на ўзроўні старшыні там ці дырэктара Саўгаса Гарадзец, і гэта абсалютна анахранізмам выглядае, нікому гэта, канешне, не патрэбна. Але вішенька на торце, гэта, канешне, ягоны загад у войска аддаваць тых, хто кепска працуе на ўборачнай. А вось можна пра гэты загад, так? Бо я дапускаю, шмат людзей захвалявалася, што цяпер трэба будзе добра працаваць, каб не трапіць у войска. Наколькі гэта рэалістычная пагроза, на вашу думку? Я думаю, што гэта проста раздражненне выплюхнуў Лукашенко. Я вось прааналізаваў. Глядзіце, ён, па-першае, згадаў мяжу з Украінай. Кажа, там камары, мошкі, там цяжка, там наш спецназ сядзіць у лесе. Вось іх туды, гэтых нядбайных працаўнікоў, кінуць. Прабачце, якая падмога будзе для спецназу, калі туды купку нейкіх вясковых алкаголікаў пашлюць? Яны там толькі заменішчам будуць. Гэта па-першае. Па-другое, ён сказаў, і чыноўнікаў таксама нядбайных трэба ў войска адпраўляць. Я ўяўляю гэтых таўстапузых ваякаў, яны там моцна наваююць. І потым, калі ўжо на тое, дык няма і адпаведнага закону, яны ўжо людзі непрызыўнога ўзросту. Хіба што на зборы можна забраць, але ж гэта таксама паводле пэўных вайсковых спецыяльнасцяў набіраюць, а не проста вось кепска працуеш, ідзі на зборы. Таму я думаю, што гэта, ведаеце, вось як дзецям непаслухмяным кажуць, што не будзеш слухацца, аддам цябе дзеду Бабаю. З таго ж самага разраду гэтыя страшылкі Лукашэнкавы. Спадар Александр, разам з тым сёння Лукашенко закрануў пытанне заробкаў і балючае пытанне прыезду узбекскіх мігрантаў. Заявіў пра тое, што калі узбекам тут не падабаюцца заробкі, то за такім даўгім рублём трэба ехаць у Расею, там усё нашмат лепшае, то фактычна прызнаў, што Беларусь гэта не краіна мары для замежнікаў. Так атрымоўваецца? Так, і гэта ўжо другі аблом ва ўладаў, другі такі эпік фейл. Мы ж памятаем гэту леташнюю гісторыю з нібыта 150 тысячамі пакістанцаў, якія кінуцца сюды на заробкі. Але у пакістанцаў ёсць выбар, іх могуць там і тыя ж арабскія шэйхі запрашаць і там болей плаціць. І выбар краін даволі вялікі, куды едуць з Пакістана гастарбайтары. І таму Беларусь пры сённяшнім узроўні заробкаў, канешне, мякка кажучы, не самая прыцягальная краіна. І нават для узбекаў таксама. Вось сюрпрыз непрыемны для беларускага кіраўніцтва. Думалі, што узбекі, ведаеце, паколькі рэжым там таксама жорсткі, аўтарытарны, то думалі, прыедуць такія забітыя рабы проста. А яны адразу ж узнялі бунт, што умовы ім не падабаюцца, што заробкі меншыя, чым у кантрактах запісана. І беларускае начальство трошкі разгубілася, мякка кажучы. І Лукашенко, там, як вядома, гэтым людзям канкрэтна у нейкай там
беларусы повысили с 500 до 700 долларов заробак нібыта. Ну але ж гэта локальнае рашэнне, а ў маштабах усёй краіны мы ж ведаем, што і 500 долларов не кожны селянін, не кожны калгаснік у Беларусі зарабляе. Таму нейкія сапраўды узбекам звыш комфортныя ў плане заробкаў умовы беларускае кіраўніцтва стварыць не можа. Лукашенко фактычна распісваецца ў сваім бяссіллі ў гэтым пытанні. Ён фактычна прызнае, што Беларусь адстае ад суседніх краін, ад развітых краін усё болей і болей па ўзроўню жыцця насельніцтва.